Песня ў спадчыну пад такой назвай адбылася 13-я навукова-краязнаўчая канферэнцыя ў цэнтральнай раённай бібліятэцы імя Максима Богдановича. У ёй узялі ўдзел навукоўцы, пісьменнікі, краязнаўцы з розных абласцей Беларусі. Мерапрыемства было прысвечана 85-годдзю пісьменніка, беларускага фалькларыста і літаратара Арсенія Ліса. Для нашай краіны ён выканаў важную ролю, а менавіта захаваў значную частку гістарычна-культурнай спадчыны. Як фалькларыст і этнограф Арсеній Ліс аб'ездзіў Беларусь, збіраючы рознага кшталту матэрыялы, апрацоўваючы і захоўваючы іх. Ён ведаў людзей, якія тварылі беларускую гісторыю пачатку 20-го стагоддзя, здолеў захаваць пра іх памяць і перадаць нашчадкам. Таксама ён адзін з пачынальнікаў гісторыі даследаванняў беларускага нацыянальнага руху, першаадкрывальнік многіх імёнаў тых людзей, дзякуючы якім сёння мы маем незалежную Беларусь. Арсеній Сергеевич Ліс, ён быў чалавекам, які ўсё сваё жыццё пасвяціў працы над тым, каб адкрыць нашаму народу, нашай інтэлігенцыі тыя імёны, якія, скажем, былі забытыя, імёны рэпрэсаваных людзей, імёны, якія вельмі шмат зрабілі, але з тых ці іншых меркаванняў іх выкрэслілі ў пэўны перыяд з нашай гісторыі. І ў гэтым сэнсе гэта было не толькі такой працай цяжкой, хоць это было складана па-архіўна, але гэта было і учынкам грамадзянскай мужнасці. Я прыехаў з Гродна на канферэнцыю, прысвечаную Арсенію Сергеевичу Лісу. Я ведаў гэтага чалавека як даследчыка, як гісторыка, як фалькларыста. Можна сказаць, што Арсеній Сергеевич быў адным з тых, хто прывёў мяне ў маю прафесію цяперашнюю, работу гісторыка. І я прыехаў аддаць даніну гэтаму чалавеку, расказаць пра яго, пра сваё з ім знаёмства, пра сваю з ім перапіску, пра тое, якім ён быў, якім я яго запомніў, таму што ўсё-такі вельмі блізка мясціны ад маладзечна, дзе ён нарадзіўся. Можна сказаць, што ён ваш зямляк, хаця геаграфічна яго радзіма знаходзіцца на тэрыторыі Гродзеншчыны сёння. Вось. Ну і вельмі цікава было паслухаць таксама іншых выступоўцаў. Арсеній Ліс памёр у маі мінулага года на 85-м годзе жыцця. Навукова-краязнаўчыя канферэнцыі для цэнтральнай бібліятэкі імя Максима Богдановича ўжо паспелі стаць традыцыяй. Не забыць сваю спадчыну – такая іх галоўная мэта.